Я вяду свой рэпартаж проста вось з вясёлага садка. На вуліцы цудоўнае надвор'е, таму мы вырашылі правесці спаборніцтвы. Калі ласка, вітайце, вітайце удзельнікаў забегу Юзіка і Казіка. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Казічак, як ты рыхтаваўся да сённяшніх спаборніцтваў? Ой, Мілка, як і належыць. Увесь тыдзень я рабіў ранішнюю гімнастыку, шмат часу бегаў і цэлых 2 разы наведаў басейн. О, гэта вельмі грунтоўны падыход. Я зычу табе поспехаў, Казік. Добра. Мілачка, а мне падаецца, што ты занадта шмат пытанняў Казіку задаеш, а на мяне зусім не звяртаеш увагі. Ну пачакай, Юзічак. Шаноўныя гледачы, зараз я буду знаёміць вас з другім удзельнікам спаборніцтваў. Калі ласка, раскажы нам, сябрам, што ты рабіў, каб атрымаць перамогу ў гэтым спаборніцтве. Я вельмі шмат адпачываў увесь тыдзень, Ага. ну, каб не апынуцца ўстомленым падчас забегу. Сёння я добра падсілкаваўся, каб быць самым моцным і перагледзеў шмат відэа з сусветнымі пераможцамі і рэкардсменамі, каб натхніцца. Нават вывучыў некалькі іх прозвішчаў. Як цікава. А можаш назваць? Ну, гэты, ну, як яго? Імя ў яго такое складанае, пачынаецца на Ке. Знакаміты бягун. 6 разоў быў пераможцам свету. З Афрыкі? Так, з Эфіопіі. Я амаль гадзіну вучыўся вымаўляць яго імя. Так, Кенениса Бекеле. Бекеле? Запомніце гэтае імя, сябры. Юзік, што ты параіш сваім прыхільнікам? А яшчэ вось узгадаў, Усейн Болт. У яго быў такі круты ўласны жэст перамогі. Вось такі. І памятайце, у перамозе галоўнае бадзёры настрой. Фізкульт, привет! Усім прывітанне, сябры! Прывітанне і фізічны культ! Прывітанне! А вось і ён, строгі, але справядлівы суддзя, пан дырэктар. Так, гэта я. Так, хлопцы, вы гатовыя да старту? У мяне сёння вельмі адказная роля. Вы гатовы распачынаць? Я готовы. Перамога – маё другое імя. Я збіраюся даказаць, што я самы хуткі сярод людзей, жывёл, птушак і усіх, хто ўмее рухацца. Ух ты, гэта добрае жаданне. Калі ты будзеш шмат трэніравацца, магчыма, яно ў цябе і здзейсніцца. Прабач, я так кажу, бо ведаю, што ў гэтай галіне спорту шмат канкурэнтаў сярод людзей. А сярод тых, хто рухаецца, яшчэ болей. Напрыклад, страуса у цябе наўрад ці атрымаецца апярэдзіць. Як гэта? Наколькі я ведаю, страус гэта птушка. Так, а птушкі не бегаюць, а лётаюць. Так гэта нават малечы ведаюць. У асноўным, сябры, гэта так, але страусы выключэнне сярод птушак. Нездарма пра яго кажуць, спяваць і лётаць не можа ён, але бегае як алімпійскі чэмпіён. Пачакайце, як гэта птушка і не лётае? Ну, яшчэ не спявае, я разумею, напэўна, у яе горла баліць, марозівым аб'елася. Так, птушкі мусяць лётаць. Я згодна з Юзікам. Ой, я. А вы не падманваеце нас, пан дырэктар? Што ты, Нілачка, страусы вельмі незвычайныя птушкі, і пра іх шмат чаго можна распавесці. Напрыклад, што іх назва з грэцкай мовы перакладаецца як птушка-вярблюд. А вы ведаеце, мае маленькія сябры, што страусы самыя высокія птушкі на зямлі. Мушу прызнацца, вышэй за мяне. І важаць адпаведна свайму росту. Я зразумеў. Яны не могуць лётаць, таму што такія велізарныя і цяжкія. Менавіта так. А як жа яны ратуюцца ад ворагаў, калі не ўмеюць лётаць?
Раз, Мілка, можна? У хвіліны небяспекі страусы бягуць так хутка, што нават коні на скачках будуць за імі пыл глытаць. Яны развіваюць хуткасць больш за 95 кіламетраў у гадзіну. Вось так, хлопчыкі і Мілка. Гэта як машына майго дзядулі. О, я мог бы и здогадаться, что гэтая птушка не лятун, а бягун. Вы бачили, які у яе дужыя ногі. Сябры, дарэчы, а вы ведаеце, што ў страуса на нагах толькі па 2 пальцы, якія дазваляюць яму не толькі ўпэўнена стаяць на зямлі, але і біцца па-сапраўднаму, па-майстэрску, як каратыст. Фу. Ого! А яйка страуса важыць больш за кілаграм і прыкладна вось такога памеру. Ось ты птушачка. А шкарлупінне ў яйка такое моцнае, што нават калі дарослы чалавек на яго наступіць, яно не расколецца. Вось так. Як шкада, што страусы жывуць так далёка. Я б хацела з імі пазнаёміцца бліжэй і ўзяць інтэрв'ю. Так, Мілка, до Африки доўга бегчы. Нічога, крыху патрэніруемся і дабяжым. Пабяжым! Так, вельмі далёка бегчы, але, сябры мае, у мяне для вас невялічкі сюрпрыз. Страусы жывуць таксама і ў Беларусі. Не можа быць. Так, у нас існуюць спецыяльныя страусавыя фермы, дзе гадуюцца гэтыя птушкі. І там можна не толькі паназіраць за імі, але і зрабіць селфі. А як яны выжываюць у нашым клімаце, асабліва зімой? Не хвалюйся, Казік. На ферме створаны ўсе умовы дзеля гэтага. Птушкі выдатна сябе адчуваюць і вельмі добра пераносяць беларускую зіму. Запявай! Мы страусы рахманные, не раним и не бьем. Мы бегу, а не бойцы, перевагу отдаем. Неправда тая плетка, что про голову песок. Бо лепи мы сховаемся у бульбу чи в лесок. Мы птушки африканские, мы экзотичный цуд. Мы короли полёў, и нам неведом перапут. Пробежка на сняданок, а на вечер марафон. Не ведаем тугі мы, а ўначы здоровый сон. Мы ганці ад птушиных, мы агрэсіі супроць. Алло, хапіс, how do you do? Мы усе за мір стакроць. Мы фермеры, мы веганы, у нас штодзённы пост. Але за нашу Беларусь мы можам вырваць хвост. Бандеры! А ці можам мы ў бліжэйшы час наведаць такую ферму? Калі ласка, бандеры! Не магу адмовіць такім выхаваным дзеткам, асабліва пасля такой песні. Але, сябры, у нас засталася адна вельмі важная няскончаная справа. Якая? Спачатку прабежка, а потым падрыхтоўка да вандроўкі на страусавую ферму. Згода? Ой, перамога будзе за мной! Побачым, Юзік. Ну што, да пабачэння, хлопчыкі і дзяўчынкі. Хутка ўбачымся У ў нашым нашым вясёлым вясёлым садку! Сябры, а дзе б вы хацелі пабываць? На страусавай ферме альбо ў якім іншым цікавым месцы? Напішыце нам, калі ласка, у каментарах. Мы будзем чакаць. Пакуль! А я ўсё роўна страус абганю! Не. Хаця...